У Менску пахавалі Рамана Бандарэнку, які загінуў на мінулым тыдні пасля таго, як яго захапілі невядомыя ў цывільным. На пахаванне прыйшлі тысячы людзей. У меня растет сын, и я понимаю, что на месте всех убитых мог быть кто угодно. Мне очень хочется, чтобы он рос в свободной, безопасной стране. Раман Бандарэнка памёр у шпіталі пасля таго, як паводле сведкаў яго моцна збілі. В справке о смерти написана черепно-мозговая травма, возможно, там с какой-то более развернутой формулировкой, но в целом это черепно-мозговая травма. Улады затрымалі і ўзбудзілі крымінальную справу супраць лекара, які перадаў журналістам медычнае заключэнне аб смерці Бандарэнкі. З дакументаў вынікала, што ў крыві Рамана не было алкаголю у той час, як паводле афіцыйнай версіі ён быў п'яны і загінуў пасля бойкі з мясцовымі жыхарамі. Затрыманая і журналістка, якая написала про гэта. Сейчас, по-моему, около 20 журналистов сидит по разным административным и уголовным статьям, в основном административным. Просто какие-то ранее существовавшие рамки, границы насилия, репрессий, которые в Беларуси всегда были, какие-то такие красные линии для государства, они перестали существовать. И, соответственно, все начали сводить свои старые счеты с неугодными журналистами или активистами. 20 журналістаў за кратамі. Супраць корэспандэнткі Белсату Кацярыны Андрэевай заведзеная крымінальная справа. Тым часам журналісты Трыбуны правялі расследаванне і прыйшлі да высновы, што людзі, якія прысутнічалі пры збіцці Рамана Бандарэнкі ў двары пераменаў, вельмі падобныя на старшыню Федэрацыі хакею Беларусі Дзмітрыя Баскава і шматразовага чэмпіёна свету па муай-тай Дзмітрыя Шакуту. Неўзабаве тэлеграм-канал «Нехта» выклаў запіс тэлефоннай размовы, на якой мужчыны з галасамі падобнымі да Баскава і Шакуты апраўдваюцца, што, маўляў, не білі Бандарэнку. Ну ты же видел там, даже на видео есть, да, просто там, то есть никого не вырубали, никого, все в сознании, за руки, за ноги он дергался, занесли в машину. Праз некалькі дзён у сеціва выклалі новую тэлефонную размову, праўдападобна паміж тым жа Баскавым і прэс-сакратаркай Лукашэнкі Наталлі Эйсманд. З гутаркі вынікае, што бліжэйшае атачэнне Лукашэнкі пад аховай сілавікоў ездзіць па менскіх дварах зразаць бел-чырвона-белыя стужкі. Короче, слушай, вот там чуть дальше, вот если проехать, тоже вдоль дороги ленты, Александр Петрович предложил, чтобы мы вышли, быстренько их посрезали, а он сам вместе с ОМОНом невдалеке, постоит, нас прикроет. Давай, поехали. Існуюць розныя версіі, як гэтыя размовы потрапілі ў тэлеграм-канал. Я вам скажу, идет такой поток, когда вот эти, я не знаю, как силовики друг на друга чешут доносы, которые присылают нам. Это уже другая фаза. То есть там точно такой же внутри раскол. Не все хотят быть в режиме преступников и пытаются каким-то образом получать свою индульгенцию на будущее. КДБ ўнёс стваральніка тэлеграм-каналу «Нехта», які апублікаваў тэлефонныя гутаркі Сцяпана Пуцілу і былога галоўнага рэдактара каналу Рамана Пратасевіча ў тэрарыстычны спіс і запатрабаваў, каб Польшча выдала іх Беларусі. Я бы сказал скорее, что это звучит как особая награда от властей. Міжнародная федэрацыя хакею вырашае, ці праводзіць у наступным годзе чэмпіянат свету ў Беларусі. Афіцыйная прычына – сітуацыя з каранавірусам, але многія хакейныя чыноўнікі, да і самі спартоўцы адкрыта кажуць, што не жадаюць ехаць у краіну, дзе пагарджаюць правамі чалавека. Федерация хоккея крайне не любит политического воздействия. Они постоянно заявляют о том, что они вне политики, но уже для всех очевидно, что это не политика. Это уже вопрос реально гуманитарной какой-то катастрофы, которая происходит в стране, и вопрос реально борьбы за жизнь людей. И в конечном счете, конечно, их заставят, и если они сами не захотят, их заставят отменить. Еўрапейскі банк рэканструкцыі і развіцця прыпыніў фінансаванне праектаў дзяржсектару Беларусі. Пры гэтым працягне інвеставаць у прыватны сектар. Гэта значыць, што Беларусь пазбавіцца сотень мільёнаў даляраў. Тут есть ирония, кстати, что страдают часто больше всего те, которые все еще поддерживают по инерции более старшее поколение из каких-то удаленных регионов, которые все еще многие из них поддерживают Александра Григорьевича. У адказ на еўрапейскія санкцыі міністр замежных справаў Макей заявіў, што Беларусь прыпыняе з еўразвязам дыялог у правах чалавека і паніжае ўзровень свайго ўдзелу ў праграме «Усходняе партнерства». А таксама уводзяць свае санкцыі, хотя санкцыйны спіс не агучаны. То, что сейчас заявляет МИД, это скорее такой политический шаг
чтобы, ну, наверное, даже самой системе показать, что она что-то может противопоставить Западу, хотя на самом деле никаких серьезных действий, мер для того, чтобы заместить ущерб от будущих санкций у беларускага афіцыйнага Мінска нет. Еўразвяз паабяцаў, што вызначыцца з пашырэннем санкцыяў супраць адказных за фальсіфікацыю і гвалт у Беларусі. But these sanctions should go not only to the individuals, but also to institutions and entrepreneurs and firms. Ну і на тле працяглых пратэстаў ёсць і сферы, дзе робяцца аптымістычныя прагнозы. Чаго чакаць, калі рэвалюцыя зацягнецца? Через 3 месяца, если ситуация не наладится, то мы, конечно же, увидим значительное снижение цен на рынке жилья, особенно вот в каком-то элитном подсекторе.